Добрый дзень, сябры. Салютик-букетик! Сёння мы нарэшце даведаемся, чым скончылася казка пра Дораці і яе сяброў, страшыдлу жалезнага дрывасека і льва. І собачку Тоту. Так, і маленькага Тоту, вядома. Таму давайте не будем цягнуць Тоту за хвост. Давайте хутчэй чытаць. Усім жа цікава. Падтрымліваю. Лайменбаум, дзівосны чараўнік краіны Оз. Частка заключная, вельмі выключная. Малайчына. Пачынаем. Падарожнікі крочылі на поўдзень да добрай чараўніцы Глінды. Дораці марыла пра вяртанне дадому, а сябры былі гатовыя на ўсё, каб яе мара спраўдзілася. Неўзабаве яны падышлі да густога лесу, праз які ім трэба было прайсці. Страшыдла наблізіўся да сцяны дрэваў, але раптам галіны аднаго з іх апусціліся, схапілі страшыдлу і шпурнулі назад. Іншыя дрэвы гэтак жа не пускалі падарожнікаў. Нішто сабе лес, выгукнула Дораці. Што ж нам рабіць? Давядзецца трошкі папрацаваць сякерай, сказаў жалезны дрывасек і рашуча падышоў да дрэва, якое так груба абышлося са страшыдлай. Калі да яго пацягнулася галіна, дрывасек з размаху адсёк яе. Дрэва загайдала галінамі, але больш не спыняла жалезнага чалавека. За мной! Крыкнуў ён сябрам. Падарожнікі ўвайшлі нарэшце ў лес, астатнія дрэвы паводзілі сябе ціха. Калі сябры выйшлі з другога боку гэтага дзіўнага лесу, там іх сустрэла новая перашкода. Высокая сцяна, зробленая быццам з белай гладкай парцаляны. Чаго? Фарфору інакш. Я зраблю драбіны, зноў не разгубіўся жалезны дрывасек. Першым наверх палез страшыдла. Так. Узлез, сеў на сцяну і выгукнуў: «Вось дык ну!» Калі паднялася Дораці, то таксама выгукнула: «Вось дык ну!» Леў і жалезны дрывасек, узлезшы, паўтарылі: «Вось дык ну!» Усе селі радком на сцяне, аглядаючы белую роўніц, што разлягалася перад імі. Рыхт у рыхт дно гіганцкай парцалянавай талеркі. То тут, то там стаялі дамкі з чыстай парцаляны, расфарбаваныя яркімі колерамі. Статак парцалянавых авечак і кароў мірна пасвіўся на парцалянавых лужках. Жыхары краіны былі вельмі маленькімі, далікатнымі і таксама яркімі, як звычайна ўсе парцалянавыя фігуркі. Налюбаваўшыся, сябры асцярожна саскочылі са сцяны і рушылі наперад. «Нам трэба быць тут вельмі уважлівымі», – сказаў жалезны дрывасек, «бо мы можам пакоцаць увесь гэты сімпатычны парцалянавы народ». Па дарозе ім сустрэлася прыгожая прынцэса. «Добры дзень!» – сказала захопленая Дораці. «Вы такая прыгожая! Я з задавальненнем узяла б вас з сабой у Канзас і паставіла на паліцу над агменем, калі вы згодныя, вядома». «Гэта б мяне вельмі засмуціла», – прызналася прынцэса. «Тут мы жывем усцешна, гуляем і гутарым. А калі нехта забірае нас, мы адразу камянеем і можам толькі стаяць бы ў прыгажэнні. А тут мы насамрэч шчаслівыя». «Мне не хацелася б зрабіць вас няшчаснай», – сказала Дораці. «Я не буду вас забіраць. Усяго вам добрага». Прыкладна праз гадзіну падарожнікі шчасна мінулі ўсю краіну і падышлі да яе процілеглай парцалянавай сцяны. Яна аказалася не такой высокай, і сябры змаглі лёгка яе адолець. Апынуліся яны ў дрымучым лесе. «Якая прыгажосць!» – сказаў леў. «Нідзе не бачыў месца цудоўней. Глядзіце, якое мяккае апалае лісце, які зялёны мох на дрэвах. Я гатовы правесці тут усё жыццё». Раптам з гушчару выйшаў тыгр. Усе спалохаліся, але тыгр мірна наблізіўся да льва, пакланіўся і сказаў: «Сардэчна вітаем, цар звяроў. Ты прыйшоў своечасова, каб вярнуць мір нашаму лесу». «А што здарылася?» – запытаў леў. «Усім нам пагражае гіганцкі павук», – расказваў тыгр, «памерам са слана. Ён хапае звяроў, нібы мух». «Ахоўвай маіх сяброў, а я пайду дам рады гэтай пачвары», – загадаў леў і смела крочыў насустрач ворагу. Страшэнны паук-велікан якраз спаў. Ён быў такі агідны, што леў нават зморшчыўся. Але ўсё ж рашуча падышоў бліжэй.
Я б ні за што не падышла, Алесь, я б там на месцы памерла са страху. Так, але леў жа цяпер быў вельмі храбры. Ён заўважыў, што вялізная галава і тулава пачвары злучаюцца тонкай, як нітка, шыяй, і леў хуткім ударам моцнай лапы проста парваў яе і знёс павуку галаву. Выдаўшы пераможны рык, леў вярнуўся на паляну і абвясціў: «Вам больш няма каго баяцца». Звяры узрадаваліся і абвясцілі льва сваім царом, а ён абяцаў вярнуцца, як толькі яны дапамогуць Дораці. І вандроўцы рушылі далей, але за лесам на іх шляху паўстала высокая гара. Яны падняліся толькі да першага валуна, як пачулі грубы воклік: «Гэта наша гара, не набліжайцеся». За каменя з'явіўся дзіўны чалавек з тоўстай зморшчанай шыяй, але без рук. Страшыдла ўсё ж рушыў наперад і вымавіў: «Нам проста трэба на другі бок, дазвольце, калі ласка, прайсці». Раптам шыя чалавека падаўжэла, і галава яго, як гарматнае ядро, ударыла страшыдлу так моцна, што ён кулём паляцеў з гары. А шыя зноў уцягнулася, і чалавек зарагатаў: «Ха-ха-ха, я ж казаў, нельга». Тут на гары з'явілася сотні такіх людзей са страляючымі галовамі, і ўсе яны зларадна смяяліся. Тады леў з рыкам кінуўся ў гару, але хапіла аднаго удару галавой на доўгай шыі, каб магутны звер таксама пакаціўся да падножжа гары. Становішча здавалася невыходным. Тады жалезны дрывасек прапанаваў: «Трэба выклікаць лятучых малпаў. У цябе ж засталося яшчэ адно жаданне, Дораці». Дзяўчынка надзела чароўную шапку і вымавіла слова замовы, і ўжо праз некалькі секунд малпы падхапілі сяброў і паднялі ў паветра. Так, страляючы головы страшэнна злаваліся, выцягвалі шыі з усяе сілы, але не маглі дацягнуцца да іх. Лятаючыя малпы апусціліся на прыгожым лужку ў краіне квотлінгаў. «Ты нас выклікала апошні раз», – нагадаў важак. «Бывай, і хай табе шчасціць». «Бывайце, і вялікі вам дзякуй», – сказала Дораці. Чарада малпаў знікла за аблокамі, а падарожнікі рушылі далей. Яны ішлі міма дагледжаных палёў, і ўсюды ім радасна махалі рукамі кводлінгі, усмешлівыя, працавітыя чалавечкі. Нарэшце сябры ўбачылі вялікі прыгожы замак. Так. Там і жыла добрая чараўніца поўдня Глінда. І юная і прыгожая Глінда адразу запрасіла падарожнікаў да сябе. Дораці расказала ёй, як ураган занёс яе домік у краіну Оз, як яна знайшла тут сяброў і якія дзівосныя прыгоды выпалі ім. «Я вельмі рада, што дапамагла сябрам выканаць іх запаветныя мары», – сказала Дораці. «У мяне самой усяго адно жаданне – хутчэй вярнуцца дадому, у Канзас. Цётачка Эм і дзядзечка Генры, напэўна, лічаць, што са мной здарылася нешта жудаснае». «Ну, вядома, я навучу цябе, як трапіць у Канзас», – сказала Глінда. Дораці заскакала ад шчасця, пачуўшы гэта. «Але за гэта, – працягнула чараўніца, – ты павінна падарыць мне чароўную шапку». «Ой, з задавальненнем!» – усклікнула Дораці. «Калі ты адправішся дадому, маё першае заданне лятучым малпам будзе перанесці страшыдлу да брамы смарагдавага горада. Не варта пазбаўляць жыхароў такога цудоўнага ўладара». «Ой, а я хіба цудоўны?» – здзівіўся страшыдла. «Такіх яшчэ ніколі ні ў каго не было», – усміхнулася Глінда. Павярнуўшыся да жалезнага дрывасека, чараўніца сказала: «Маім другім загадам будзе даставіць вас у краіну міргуноў. Я ж ведаю, што яны вас вельмі палюбілі. Вы будзеце кіраваць мудра і справядліва». Затым чараўніца звярнулася да льва. «Вярнуць вас у той лес, дзе звяры абралі вас сваім царом, вось якім будзе мой трэці загад лятучым малпам. А затым я падару чароўную шапку іх важаку. Час ім стаць вольнымі і болей не выконваць чужыя загады». Страшыдла, жалезны дрывасек і леў сардэчна падзякавалі добрай чараўніцы, а Дораці выгукнула: «Вы гэткая же добрая, як і прыгожая, але ж скажыце хутчэй, як трапіць дадому ў Канзас?» «Праз пустэчу цябе лёгка перанясуць срэбныя чаравічкі», – вымавіла Глінда. «Калі б ты ведала пра іх чарадзейную моц, то магла б вярнуцца дадому ў першы ж дзень. Трэба проста 3 разы стукнуць абцасам аб абцас і назваць месца, куды хочаш трапіць».
Дороти на развітанне пяшчотна пагладзіла калматую галаву льва. Пацалавала жалезнага дрывасека, які не смог стрымаць слёз, хоць і баяўся заржавець. Потым абняла мяккага утульнага страшыдлу. Думка пра хуткую разлуку прымусіла і яе заплакаць. Але ж надышоў час расстання. Дороти узяла на руки Тоту, тройчы стукнула абцасам об абцас і загадала срэбным чаравічкам: «Нясіце мяне ў Канзас да цётачкі Эм і дзядзечкі Генры!» І ў тую ж секунду дзяўчынка апынулася ў паветры, толькі вецер свістаў у вушах, а ў наступны момант Дороти ўжо кулём пакацілася па траве. Ого! Срэбных чаравічкаў на ёй больш не было. Падчас палёту яны згубіліся назаўсёды. Дзяўчынка ўбачыла, што апынулася пасярод роднага канзаскага стэпу, каля новага дома, які пабудаваў дзядзечка Генры. Тота паімчаў да хаты з гучным брэхам. Цётачка Эм выйшла з дому і ўбачыла Дороти. «Дарагая моя!» Яна моцна прыціснула да сябе дзяўчынку, цалуючы без супынку. «Адкуль ты?» «З краіны Оз», – важна адказала Дороти. «Ой, цётечка Эм, я так рада, што зноў дома!» І вось на гэтым, даражэнькія мае, казка пра прыгоды Дороти ў дзівоснай краіне Оз заканчваецца. Эхе-хе, шкада? Вельмі цікава было. Так. Алесь, Ау. а ёсць у гэтай казкі працяг? Канешне, і не адзін. Ух ты, правда? Ну, але гэта ўжо асобныя гісторыі. А мы іх калі-небудзь прачытаем? Ну, калі-небудзь, магчыма. У наступны раз? Не, у наступным выпуску нас чакае новая захапляльная казка. Ну тады добра, я ўсе казкі вельмі люблю, абы іх чыталі, праўда, сябры? Вы таксама вось і цудоўна. Тады убачымся у нашых казках-падабайках. Пішыце, малюйце, дасылайце ўсё нам па адрасах пад гэтым відэа. А з вами была Гарэза Чычэй. І беларускі казачнік Алесь. До сустрэчы. Бывай!